Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Беларусь гатовая разгледзець выдачу Рыко Крыгера Нямецчыне. Пра гэта заявіла прэс-сакратарка дыктатара Александра Лукашенка Наталья Эйсмонт. Далейшы лёс зняволенага грамадзяніна Нямецчыны прапагандыстка абмяркоўвала з расійскім выданнем РИА Новости. На пытанні журналістаў пра тое, ці будзе Крыгер адбываць пажыццёвае ў Беларусі або яго плануюць выдаць Нямецчыне, Эйсмонт адказала наступным чынам. Я на гэты момант магу сказаць адно. Пакуль кіраўніцтва Нямецчыны лёс іх грамадзяніна, мяркуючы з усяго, зусім не хвалюе. Падобна на то, ім гэты чалавек не патрэбны. Будуць запыты, просьбы, будзем разглядаць. Учора Лукашенко памілаваў Крыгера, асуджанага на смяротнае пакаранне. Чым замянілі расстрэл, не паведамлялася. У МЗС Нямецчыны заявілі, што навіна пра памілаванне, цытата, прынесла палёгку. Смяротны прысуд Рыко Крыгеру вынеслі 24 чэрвеня. Яго абвінавацілі паводле 6 артыкулаў крымінальнага кодексу, у тым ліку о акце тэрарызму, пад якім лукашэнкаўскія суддзі мелі на ўвазе ажыццяўленне выбуху на чыгуначнай станцыі ў Азярышчы ў кастрычніку 2023-го. Рыко Крыгер не вінаваты, а тэракт у Азярышчы спланаваная акцыя лукашэнкаўскіх сілавікоў. Гэта вынікае з новага расследавання Белполу і супольнасці чыгуначнікаў Беларусі. Паводле расследавання Крыгер трапіў у пастку лукашэнкаўскіх сілавікоў. Ён сапраўды хацеў паехаць добраахвотнікам ва ўкраіну, аднак трапіў на падстаўны канал. Белпол адзначае, што Крыгера пераканалі прыехаць у Беларусь, каб пасля абмяняць у інтарэсах рэжыму. Таксама сцвярджаецца, што тэракт на чыгуначнай станцыі, у якім абвінавачваюць грамадзяніна Нямецчыны, учынілі самі сілавікі. Менавіта таму пасля выбуху на станцыі не спыняўся рух цягнікоў. Мінімум 5 іранскіх дронаў «Шахед», якімі Расія атакуе Украіну, знаходзіліся ў паветранай прасторы Беларусі. Паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаюн», адзін з іх прыляцеў больш за 260 кіламетраў да самага Століна. Тым часам Украіна паведамляе пра адну з самых масаваных атак беспілотнікамі, што ўчыніла Расія з пачатку 2024 года. Паводле паветраных сіл СПА збілі 89 дронаў. З папярэдніх звестак пацярпелых ад атакі няма. У Кіеўскай вобласці пасля падзення абломкаў пашкоджаныя 13 прыватных будынкаў. У адным з іх адбыўся пажар. Загаранне зліквідавалі. Сотні затрыманых, больш за дзесятак загінулых. У Венесуэле трываюць пратэсты пасля прэзідэнцкіх выбараў. Пры гэтым у Міністэрстве абароны краіны заяўляюць пра спробу дзяржаўнага перавароту пры дапамозе нібыта ЗША. На думку міністра абароны Венесуэлы Владимира Падрына Лопеса, у пратэстах удзельнічаюць, цытата, правыя экстрэмісты, злачынцы і наёмнікі, якія прайшлі рыхтаванне за мяжой. У Генпракуратуры заявілі, што падчас акцыі затрымалі 749 асобаў, яшчэ 12 чалавек загінулі. Пратэсты ахапілі Венесуэлу пасля прэзідэнцкіх выбараў 28 ліпеня. Тады, паводле версіі выбаркаму, з 51% галасоў перамог дзейны прэзідэнт краіны Нікаляс Мадура. Аднак незалежныя назіральнікі, а таксама шэраг краін суседзяў, у тым ліку Аргентына і Перу, не прызналі вынікаў выбару. Забіты адзін з лідараў Хамасу Ісмаіл Ганія. Паводле іранскага агенцтва ІРНА гэта сталася пасля ізраільскага рэйду на ягоную рэзідэнцыю ў Тэгеране. Пра смерць Ганіі стала вядома з заяву Хамасу і корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі. У Ізраілі гэтую навіну пакуль не пракаментавалі. Напярэдадні Ісмаіл Ганія, які займаў пасаду старшыні палітбюро Хамас і кіраваў яго палітычнымі аперацыямі, браў удзел у цырымоніі інаўгурацыі новага прэзідэнту Ірану. А ў Ліване пасля ўдару ізраільскага войска па штабе групоўкі Хізбула загінуў яе камандзір Фуад Шукар. Менавіта ён лічыцца адказным за гібель дзяцей падчас ракетнага абстрэлу галянскіх вышыняў 27 ліпеня. Ён быў высокапастаўленым тэрарыстам, на руках якога кроў ізраільцянаў і шматлікіх іншых людзей. Усяго праз дзень пасля бойні, учыненай Хамасам 7 кастрычніка, Хізбула далучылася да Хамасу ў нападзе на ізраільцянаў. З тых часоў Хізбула выпусціла тысячы ракетаў, снарадаў і беспілотнікаў па Ізраілі за апошнія 9,5 месяцаў, забіваючы ізраільскіх цывільных асобаў і жаўнераў, змушаючы 60 тысяч ізраільцянаў эвакуявацца са сваіх дамоў. Кім Чен Ін перасеў на надзіманы човен. Такі транспарт лідар Паўночнай Карэі абраў, каб праінспектаваць затопленыя раёны паблізу мяжы з Кітаем. Падчас сваёй паездкі Кім Чен Ін паказаў намер прыняць магутныя дзяржаўныя захады для аднаўлення пацярпелых раёнаў у найбліжэйшы тэрмін. Пра гэта паведаміла паўночна-карэйскае тэлеграфнае інфармацыйнае агенцтва. Паўночныя раёны краіны затапіла пасля залеваў, выкліканых трапічным штормам. Тысячы жыхароў эвакуявалі. Вайсковы ўлік стане абавязковую умову для атрымання расійскага грамадзянства. Адпаведны законапраект Дзяржаўная дума мае разгледзець сёння.
Дэпутаты адзначылі факты, калі новыя грамадзяне Рассіі ухіляюцца ад выканання вайсковага абавязку. І гэта цытата выклікае масавае абурэнне ў насельніцтва. Пазбяганне вайсковага ўліку паводле законапраекту можа стаць падставою для спынення расійскага грамадзянства. Таксама органы ўнутраных справаў абавяжуць перадаваць у рэестр вайсковага ўліку звесткі пра мужчыну перад тым, як яны прымуць прысягу грамадзяніна Рассіі. Беларускія спартоўцы ў паўфінале алімпійскіх гульняў у Парыжы. Сярод іх Тацяна Клімовіч, якая выступае ў акадэмічным веславанні ў адзіночным чоўне на дыстанцыі 2000 метраў. Напярэдадні спартоўка ў другім заездзе чвэрцьфіналу заняла 3е месца. У паўфінал спаборніцтва па акадэмічным веславанні, які пройдзе 1 жніўня, выйшаў і Яўген Залаты. Ён стаў першым у 4-м заездзе сярод мужчынскіх адзіночных выступаў на дыстанцыі 2000 метраў. А вось плаўчыха Аліна Азмушка ў паўфінал алімпіяды не трапіць. У кваліфікацыі на дыстанцыі 200 метраў брасам яна фінішавала апошняй. На Віцебшчыне страляюць. У рэгіёне пачаліся мабілізацыйныя вучэнні з вайсковымі камісарыятамі. Падчас вучэнняў вайсковаабавязаныя адновяць навыкі валодання зброі і тэхнікай, могуць выкарыстоўваць імітацыйныя сродкі, светлашумавыя гранаты, хластыя патроны і выбуховыя пакеты. Удзельнічаць у вучэннях, задачы якіх абараняць тэрыторыю ад умоўнага непрыяцеля, будуць таксама і аддзелы спецыяльных аперацыяў узброеных сілаў. У Наваградку падпалілі аўтамабіль былога міліцыянта. Ён сышоў у адстаўку ў 2022, а пазней стаў ідэолагам на адным з гарадскіх прадпрыемстваў. Уладальнік падпалены Audi 80 52-гадовы Віктор Машчар. Паводле крыніцаў Белсату апошнія гады ён працуе намеснікам па ідэалагічнай працы Наваградскага заводу газавай апаратуры. З ягоным прыходам на пасаду на прадпрыемстве пачалі затрымліваць за падпіскі на экстрэмісцкія рэсурсы і звальняць з працы. У прэс-службе МНС прычыною загарання машыны назвалі кароткае замыканне, а вось у раённай газеце «Новае жыццё» пішуць, што прычыны здарэння яшчэ высвятляюцца. У Салігорску пенсіянер пагражаў узарваць разлікова-касавы цэнтр. Прычынай ягонай незадаволенасці стаў рахунак за камунальныя паслугі амаль у 200 рублёў. Мужчына не толькі пагражаў працаўнікам разлікова-касавага цэнтру, але і для пераканаўчасці дэманстраваў коробку, пераматаную скотчам. Не дачакаўшыся адпаведнай рэакцыі, пенсіянер паспрабаваў знікнуць, але яго затрымалі працаўнікі дэпартаменту аховы. Цяпер 67-гадовы жыхар Салігорску фігурант крымінальнай справы за хуліганства. З 1 жніўня ў Беларусі стартуюць продажы новай калекцыі дзелавой вопраткі для школьнікаў. Агулам прадпрыемствы выпусцілі больш за 11 000 вырабаў. У Беллегпраме адзначылі, што калекцыі вопраткі маюць капсульную лінейку. Таму вырабы можна будзе камбінаваць, каб сабраць некалькі вобразаў. Набыць дзелавую вопратку для школьнікаў можна будзе ў першым нацыянальным гандлёвым доме і фірмавых крамах прадпрыемстваў лёгкай прамысловасці. Продажы стартуюць у межах пілотнага праекту, скіраванага на ўвядзенне адзінай школьнай формы. Удзел у ім прымаюць 20 школаў і гімназію Менску. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.